Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можете не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Днямі віцэ-прэм'ер России Дмітрий Козак адмовіўся абмяркоўваць з беларускай дэлегацыяй пытанне кампенсацыі мытнага такога вот манёўра, а таксама нейкія магчымыя зніжкі на газ для Беларусі. Маўляў, спачатку трэба дамовіцца прынцыпова пра тое, як будзе далей і паглыблена ісці інтэграцыя Беларусі і России у межах саюзнай дзяржавы. Пра тое, што гэта можа азначаць для Беларусі як у эканамічным, фінансавым, так і палітычным плане, мы сёння абмяркуем з маім госцем у студыі, эканамістам Ярославом Романчуком. Прывітанне, Зміцер, прывітанне гаспадарства. Ярослав, все ж таки, вот што стаіць за гэтымі словамі віцэ-прэм'ера расійскага? Яны былі сказаныя, ну вот, спантанна, час прыйшоў, ці гэта быў такі адказ на недавнюю заяву у Санкт-Петербургу Александра Лукашенко, такі яго спрэчку з Путіным? Перш за ўсё, гэта было наступства таго, што сказаў Путін у Санкт-Петербургу. Казак працуе на Путіна, на Медведева, а не на Лукашенко. І калі Путін скажа, трэба нам паглыбляць інтэграцыю, потым будзем разглядаць нейкія наступствы кампенсацыі ад падаткага манеўра ўнутры нашай краіны, і, безумоўна, казак не мае паўнамоцтва вырашаць інакш. Вось сёння ў Беларусі там Медведев, таксама ён не будзе вырашаць гэтае пытанне. І Путін жорстка стаіць на сваём. Я думаю, што гэта пытанне ўжо дайшло до таго, што внутры геапалітычнае пытанне России, мы там уже з розных крыніцаў ведаем, што Путін мае пляны на Беларусь з пункту гледжання сваёй легітымнасці ў 2024 годзе і потым, звязана з тым, як будзе супрацоўніцтва з Беларусю, ці згодзіцца Лукашенко на нейкіх умовах з гэтым сцэнаром. А ўсё тое, што ён кажа, там і цэны на газ, і падаткавы манеўру, ну, кожны з юрыстаў мае свой пункт гледжання. А справа ў тым, што Беларусь у 2019 годзе будзе мець прынамсі стрэлу ў спіну на 500 мільёнаў даляраў, а потым яшчэ больш. Дарэчы, тут вот ёсць такія спрэчкі пра тое, колькі ж мы агулам до 25-го года страцім у выніку гэтага падатковага манёўра. Там расіяне кажуць пра лічбу там нават там 11, здаецца, мільярдаў долараў. У нас вот, скажем, той же самый Сергей Чалы подлічваў, что там это значно меньше будет, там где-то 7 миллиардов, а по ваших подліках? Кожныя подлікі гэта просто гульня такая тых фактараў, якія могуць быць, але могуць не быць, і таму не можна подлічыць там, колькі будзе там на 24-25 год. Справа ў тым, што калі беларускі ўрад нават лічыць там за месяц лічба павялічваецца з 7 до 11, я думаю, навошта гэта робіцца? Гэта робіцца для таго, каб у наступным годзе, калі не будзе грошаў, будзе зусім іншы рэжым гандлю з Расіяй, сказаць, што ў Беларусі не будзе зросту ВВП, будзе рэцэсія, і хто будзе ў гэтым вінаваты? Зноў Расія. Зноў таму, што ашукала, не выканала сваіх абавязкаў в ЕАЭС, не выканала сваіх абавязкаў у саюзнай дзяржаве, таму гаспадарства трэба зацягнуць паясы, не марце пра 500 даляраў, не марце пра там нізкія жыллёва-камунальныя паслугі, трэба будзе плаціць. А колькі гэта будзе 7 альбо 11, можна рысаваць сцэнар, у якім усе чыннікі будуць даваць 10, а могуць даваць і 5, а могуць даваць і 2. Усё залежыць ад таго, як Путін успрымае рашучасць Лукашэнкі супрацьстаўляць свайму пляну. Тым не менш, вот ўсё ж таки ёсць такія розныя меркаванні. Мне цікава вашае наконт таго, вот у гэтай спрэчцы Путіна і Лукашэнкі, ці Лукашэнкі і Путіна, хто быў больш правы, скажем так. З аднаго боку, Лукашенко сапраўды кажа, што вот ёсць у нас пэўныя дамоўленасці ў межах саюзнай дзяржавы, у межах ЕАЭС, і яны не выконваюцца. Так давайте, маўляў, выконваць. А гэты зараз кажа, так, а давайте больш яшчэ паглыбляцца. Так а што паглыбляцца, калі гэта паглыбленне
не выконваецца. Вось ёсць шэрвудскі лес, гэта Беларусь, дзе няма права ўласнасці, дзе няма выканання прынцыпу верховенства закону, і ёсць тайга. Таксама тайга, дзе дзейнічае Салавей-разбойнік, гэта Крэмль і ўсё гэта. І сказаць адназначна, хто там мае рацыю, хто не, ну нельга. Безумоўна, калі мы спасылаемся на простую рэч, няма роўных варункаў, няма саюзу, як кажа Лукашенко. Так? Але навошта тады падпісваў умовы, якія табе далі аб стварэнні еўразійскай эканамічнай прасторы, дзе гэтых самых роўных варунках няма. Як? Чаму? Калі няма, ёсць страты, дакажы гэтыя страты альбо ў судзе, альбо едь там у стокгольмскі арбітраж, альбо ў Лондон, гэта дыскрэдытацыя в уголе болі саюза, і скажы, вось, Расія, таму што яна не узгодніла геапалітычную палітыку ў 2014 годзе, за санкцыяў мы таксама нясем страты, вось, Расію могуць выключыць з свифту, Расію могуць налажыць все санкцыі на банкі, а мы з німі таксама працуем, таму мы там, нашы страты там 12 мільярдаў даляраў, і вы павінны нам кампенсаваць, ну, прынамсі 80%. Гэта адзін пункт гледжання. Расія скажа, слухайце, гэта просто ўвесь мір, сусед супраць нас, Амерыка супраць нас, мы павінны ратаваць цывілізацыю, як сёння кажуць розныя там расійскі бок, яны кажуць, трэба рыхтавацца да трэцяй мировой вайны, і гэта зусім іншы сцэнар. Лукашенко, ну, папаў у сітуацыю, ён пераграў сам сябе. І тут я, безумоўна, будучы патрыётам Беларусі, на баку беларускіх уладаў, таму што сёння, калі мы кажам прынцыпова, вось такі шантаж, гэта недапушчальны. Перш за ўсё, шантаж з пункту гледжання доступу беларускіх харчовых прадукцый на рынок Расіі. Іх няма. З пункту гледжання энергетычнай палітыкі таксама тут няма роўных варункаў, таксама гэта відавочна. Але справа ў тым, што гэта не толькі беларусы, якія зараблялі на іх, зараблялі расійскія структуры, якія з'яўляліся партнерамі беларускіх структураў у пастаўцы нафты, нафтапрадуктаў у Беларусь. Сёння гэтыя схемы ламаюцца, таму што геапалітыка Крамля Пуціна, я зусім іншая, яны гэтыя камерцыйныя інтарэсы рубяць, як і парубілі камерцыйныя інтарэсы тых людзей, якія мелі там бізнес з захадам, а сёння ў Расіі гэтага бізнесу няма. Ну, вось такі расклад змянення сітуацыі, таму я думаю, запрапанаваў 10 пунктаў таго, што павінен быць зрабіць Лукашенко, каб не толькі захаваць незалежнасць Беларусі, а ўмацаваць інстытуты супраціву такому вось шантажу. Ну, пра гэтыя 10 пунктаў, якія, дарэчы, можна пачытаць на старонцы Ярослава Романчука ў Фейсбуку, мы паговорым крыху пазней. Зараз я пра іншае. Я сёння спытаўся, быў на брыфінгу ў Міністэрства замежных спраў і спытаўся ў кіраўніка прэс-службы МЗС нашага Анатолія Глаза, маўляў, вот калі ідзе размова з боку расійскіх чыноўнікаў пра паглыбленне інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы, то для нашага МЗС, вот дзе праходзіць чырвоная мяжа этой інтэграцыі, гэтага паглыблення, за якую пераступаць ужо нельга. На што атрымаў адказ? Мы словы Козака не чулі, а толькі чыталі, а тое, што не чулі, каментаваць не можам. На ваш погляд, все ж таки сапраўды вот зараз Москва неяк так скіраваная на тое, што была гэта паглыбленая інтэграцыя, і да якой ступені, на ваш погляд, яны хочуць паглыбіцца? Паглыбіцца з пункту гледжання Крамля, я гэту маю інфармацыю, можа, з 3 незалежных крыніцаў, і з палітычных, і эканамічных, і бізнесовых, і ўсе казалі прынамсі адно і то ж. Пуцін, легітымізацыя 2024 звязвае з тым, каб зрабіць з Беларусю паўнавартасную палітычную дзяржаву, а гэта азначае альбо правядзенне рэферэндуму ў абоіх краінах для таго, каб была нейкі там саюзная дзяржава з элементамі упаўнамочаных наднацыянальных структураў. Гэта, перш за ўсё, урад, гэта прэзідэнт, гэта можа быць канфедэрацыя напісана, гэта можа быць незалежны суд, перш за ўсё, адзіная абаронная, мытная, знешняя інфармацыйная палітыка. Такім чынам, калі будзе вось гэты разгаворка про рэферэндум, каб наша краіна, Расія правялі нейкі рэферэндум, потым наступным лагічным крокам будзе, напрыклад, правядзенне прэзідэнцкіх выбораў недзе там 2023 годзе альбо 2024 годзе. Гэта ўжо бакі узгодняць паміж сабой, але вось крас чырвоная рыса, за которую нельга перахадзіць, нельга даваць згоду на правядзенне такіх палітычных кампаніяў, такіх галасаванняў, якія прадугледжваюць трансфер паўнамоцтваў палітычных, перш за ўсё, абаронных, знешнепалітычных у Москву. Вось гэта недапушчальна. Сёння ёсць такое, што, ну, там саюзная дзяржава нешта там кажуць, потым і так беларускі бок, беларускі ўрад гэта
зацвярджаюць, альбо нейкія рашэнні, напрыклад, там судоў таксама павінны прайсці праз беларускія працэдуры. Гэта Канстытуцыя Беларусі, перш за ўсё, яна самая важная. А калі будзе нейкі дакумент, Канстытуцыя саюзнай дзяржавы з гербам, сцягам, гімнам, прэзідэнтам, вось гэта будзе канец Беларусі, як мы яе ведам сёння. То есть такая одна держава фактично с одним президентом на две рэспублікі, ці як правильно? Ну, ведаеце, две. А потым ёсць там яшчэ, прынамсі, 5 прэтэндэнтаў, якія могуць далучыцца. Гэта Аджары, Абхазія, Южная Осетия, гэта ДНР, ЛНР, гэта можа быць Прыднестров'е. Вось, вось яшчэ 5 суб'ектаў, а там яшчэ нешта там заваююць, далучаць, вось і ўсё. Так што гэта вельмі небяспечны тренд. І тут проста трэба, зноў, думаць пра тое, як мінімізаваць рызыкі таго, каб не дапусціць да гэтага сцэнару. Трэба фармаваць не толькі там вось сёння, напрыклад, там добра, што Лукашенко праз Міністэрства замежных справаў працуюць з Нямецчынай, еўрапейскім звязам, там кажуць, ну вось будзем дамаўляцца да іншых рынкаў збыта беларускай прадукцыі. А што вам запірала апошнія 20 гадоў? Чаму вы гэтага не рабілі толькі калі там Расія казала, ну не пусцім? Тады мы ўжо, ведаеце, пачалі думаць, патыліцу часаць, што рабіць. Ведаеце, грузіны тады не ведалі, таму што, ну, была агрэсія. І грузіны, калі толькі агрэсія скончылася, не скончылася, она яшчэ працягваецца, яны пачалі думаць, як прадаваць сваё віно там у іншыя краіны свету. Таксама Украіна, дыверсіфікацыя. А Польшча, калі яблыкі, памятаеце, прадукты харчавання таксама Расія заблакавала. А мы таксама павінны былі бы навучыцца на вось гэтых прыкладах і рабіць гэта значна хутчэй. А сёння вось калі, як кажуць, той певень свіснуў на гары, і вось пачалі мужыкі там храсціцца і пачалі нешта наводзіць парадак у эканоміцы, у знешняй палітыцы. Але ж пагадзіцеся, гэта дае магчымасць, вот тая вот про рэферэндум, там ці выбары такія адзінага прэзідэнта на два суб'екта, дае магчымасць Лукашэнку спраўдзіць сваю колішнюю мару стаць прэзідэнтам 6-й часткі сушы. Мара была, калі быў слабы, п'яны, недарэчны Ельцин, калі было гэта семібянкіршчына, калі не было такой канцэнтрацыі ўлады ў руках вельмі магутнай, вельмі такой імперскай структуры под названием ФСБ. Сёння гэта зусім іншая Расія, мы гэта ведаем, і тое, што там мы нават думаць не маглі напрыканцы 90-х гадоў, сёння гэта рэчаіснасць. І таму Пуцін, вернее, Лукашенко у самым страшным сне не думае, каб менавіта гэта рабіць, таму што ён ведае, як праводзяцца выбары ў Расійскай Федэрацыі, якія інструменты выкарыстоўваюцца, і выйграць у Пуціна ў гэтых варунках у сітуацыі, калі 60% нават адсоткаў беларускай інфармацыйнай прасторы навіннай гэта Расія, немагчыма. Абсалютна немагчыма, ён гэта ведае, ён, можа быць, там не разумее, як працуе рынкавая эканоміка, што такое прадпрымальніцтва, але тое, што ён можа рэалістычна ацэньваць свае шансы вось на гэтай прасторы, гэта відавочна. Вот калі пачытаць ваш допіс, вы там такімі словамі карыстаецеся, што такім вот чынам, ну, пра слов Козака, Крэмль прапануе Лукашэнку зліць суверэнітэт Беларусі. Гэта тое, што яны могуць казаць публічна пасля таго, калі яны ему озвучили свою повестку дня и в Сочи, и в Петербургу. Потому что, безумовно, ни Козак, ни Путин не будут сказать ему там наўпрост публічна. Ну, памятаеце, як на пачатку яшчэ першай кадэнцыі Путина сказал, так, якія праблемы? Уходите 6 в обласцях, пляс Минск, 7 субъектов федерации, будете в Российской Федерации нічога. Якая была магутная реакция непрымання гэтага з пункту гледжання Лукашенко. Так само сёння. Сёння усе ведаюць, як бы падкулуарна, о чым ідзе гаворка, вось, але публічна будзе гэта вось такім у такіх словах, як паглыбленне інтэграцыі, пашырэнне інтэграцыі. Зноў мэта будзе відавочна. Увесь свет супраць нас, спадарства беларусы, дапамагчыце нам змагацца за светлыя ідэалы чалавечнасці. Дзякуй вялікі, перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еврорадыё. Я нагадаю, мой госць, эканаміст Ярослав Романчук, сумесны стрым Еврорадыё Е-прамовы. Так ніхто, мої фатальні дзвони, благали кулі війни, лежали майже на том, і ти збираюсь на ви.
ось моє справжнє лице. Був згоден віддати все, буквально все мене на скелі несе. Я слухав, сміялась ти, мов ляпаси, оплески. Мені нагадували, підказували, падають з неба зірки. Віддавши своє люблю, я за тобою пішов. Не все, що гладеньке йшов. Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Каб выплаціць свае даўгі, Беларусь спадзяецца на 630 мільёнаў долараў расійскага крэдыту. Пра гэта паведаміў міністр фінансаў нашай краіны Максім Ермаловіч. Ён бярэ ўдзел у пасяджэнні так званага Саўміна саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Ермаловіч нагадаў, што ў нацыянальны бюджэт закладзена прыцягненне 1,5 мільярдаў долараў знешняга фінансавання. З расіянамі ўзгодненыя 630 мільёнаў. Застаецца яшчэ каля 900. Калі Расія не зменіць свае палітыкі, мы будзем сыходзіць на іншыя рынкі. Пра гэта заявіў Александр Лукашенко, сустракаючыся ў Менску з кіраўніком Рэспублікі Карэя Расійскай Федэрацыі, Карэліі Расійскай Федэрацыі Артурам Парфёнчыкавым. Гаворка ішла не толькі пра пастаўкі беларускай прадукцыі, але і пра гандаль Беларусі і Расіі ўвогуле. Лукашенко адзначыў, што расійскі рынок выгадны, перш за ўсё, што ён побач. І кіраўнік Беларусі лічыць, што гэтыя праблемы можна было б вырашыць шляхам перамоваў, але пакуль гэтага не атрымліваецца. 55% апытаных расейцаў перакананыя, што Пуцін адказны за эканамічныя поспехі Расіі, рост дабрабыту насельніцтва, а таксама за тое, што падаюць кошты. Альбо растуць. Гэта вынікае з апытання Левада-цэнтру. 34% апытаных думаюць, што на эканоміку ўплывае ўрад Медведзева. Крымінальныя справы аб карупцыі ў медычнай сферы ў Беларусі перадалі ў суд. Вінаватыя гэта Ігор Ласіцкі, Андрэй Стрыжак і Владзімір Краўчонак. Усё высокапастаўленыя чыноўнікі ад медыцыны. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы з маім сённяшнім госцем, эканамістам Ярославам Романчуком. Мы абмяркоўваем заяву віцэ-прэм'ера Расіі Козака наконт таго, што неабходная больш глыбокая інтэграцыя Беларусі і Расіі ў межах саюзнай дзяржавы для того, каб атрымаць нам кампенсацыю мытнага манёўра альбо зніжкі на газ. Вось мы на пачатку размовы паразважалі на тэму, колькі страціць Беларусь, калі нам не кампенсуюць гэты мытны манёвр цягам да 25-го года. Можна спрачацца пра сумы, гэта, як па вашых словах, можа быць і 5 мільярдаў, і 8, і 11. Тым не менш, нават калі браць 11, і нам зараз, па вашых словах, не нам, а Лукашэнку прапаноўваюць зліць суверэнітэт Беларусі праз эту паглыбленую інтэграцыю. Атрымліваецца, што за такіх прыблізна 11 мільярдаў долараў спрабуюць купіць суверэнітэт Беларусі. Гэта яе кошт, ці што? Гэта 11 мільярдаў у дадатак да таго, што ўжо было ўложана. Так што гэта толькі бонус дадатковы, якія ёсць, плюс, безумоўна, палітычная будучыня, плюс яшчэ не чапаць сваіх у бізнесе. Гэта будзе статут, які марыцца Крамлю, безумоўна, гэта статус Беларусі як Чачня, як Татарстан, Башкартастан, вось нешта падобнае. Тут эліты і так будуць беларускія, і вось, але будзе запоўнена, напрыклад, уключэнне беларускіх буйных прадпрыемстваў у расійскі дзяржаўны заказ, альбо прадстаўленне крэдытаў на функцыянаванне банкаўскай сістэмы. Гэта будзе такі на 2, 3, 5 гадоў да таго, каб будзе выкананы, напрыклад, нейкі мегаплян Расіі па стварэнні наднацыянальных альбо саюзных органаў. Гэта будзе такі шакалад. А сёння, напрыклад, як калі 2000 амаль беларускія прадпрыемстваў, гэта банкрута альбо стратнае прадпрыемства, яны вось атрымаюць раптам новую дозу наркотыка. Вось яны ведаеце, у нас няма такога сярод бізнесу
тым больш сярод чырвоных дырэктароў такога патрыятызму, які ёсць, напрыклад, там сярод большасці чыноўнікаў, з якім я там сутыкаўся. Вось гэтыя людзі не ведаюць, да чаго гэта можа давесці. Ну а да чаго гэта можа давесці? Вот калі браць з пункту гледжання вот тых же самых прадпрыемстваў, банкрутаў, пра якія вы кажаце, і найперш людзей, якія на гэтых прадпрыемствах працуюць. Вот ім даюць крэдыты, там бонусы, уключаюць у эту саюзную заказ, яны атрымліваюць працу, яны атрымліваюць заробак, а не сядзяць там з дуляй у кішэні. Зміцер, гэта кажуць, гэта рэклама. Вось гэта рэклама будзе дзейнічаць год-два да выбараў, а потым пачнецца рэчаіснасць, а рэчаіснасць будзе зусім іншая. Як кажуць, што там купляешся на рэкламу, а вось звычайнае жыццё зусім іншае. Расія не будзе карміць вечна. Перш за ўсё мы павінны ведаць, што праз 10-15 год пачнецца зусім іншая эра, не эра нафтапрадуктаў, не эра газу, а эра энергетыкі зусім іншага ўзроўню. Гэта чацвёртая прамысловая рэвалюцыя. І Расія мае вось 15, 20 гадоў для таго, каб здзейсніць свае мары, у якіх энергетыка яшчэ можа працаваць як геапалітычная зброя. Усё, калі вось мы пратрымаемся гэта 15-20 гадоў, калі мы будзем выкарыстоўваць тэхналогіі і будзем вось будаваць інстытуты незалежнага развіцця, вось тады Расія нічога нам не запрапануе. І таму трэба вось адмовіцца ад гэтых каврыжак, гэтых коржыкаў, якія могуць даваць канкрэтным людзям, потому што я, напрыклад, як з Крымам было, альбо там з іншымі там рэгіёнамі, на якіх працуе Расія, даюць канкрэтна грошы канкрэтным людзям. І калі яны там атрымліваюць дадаткова там 10, 100 альбо пару мільёнаў даляраў, у них там просто блякуецца крытычнасць розуму, яны не думаюць пра незалежнасць дзяржаву. Гэта просто, ведаеце, такі нематэрыяльны актыў, гэта такая вартасць, якая павінна быць на сумленні ўжо, не знаю, чалавек прачынаецца, і колькі бы ему ніхто не запрапанаваў, ён ніколі не павінен пачаць грандаваць незалежнасць Украіны. Вот я думаю, што сёння такіх вот людзей Украіны ў нашай краіне ёсць, але шмат мала, таму што яны яшчэ не інтэграваны ў сістэму прыняцця рашэння ў нашай краіне. І Лукашенко ў гэтым кантэксце, калі ён вырашыў бачыць небяспеку, павінен менавіта гэта вот павялічваць колькасць тых людзей, якія будуць за Беларусь, за ўладу, таму што гэта іх улада. А сёння, напрыклад, шмат людзей кажа, Лукашенко 25 гадоў толькі там браў гэтыя грошы, нічога не ствараў для сваёй там сям'і, для бліжняга кругу стварыў. А мы што? Гэта не наша краіна, гэта проста тэрыторыя Лукашэнкі. І вот трэба зрабіць трансфер з ЗАО Беларусь, імя Лукашэнкі, да сучаснай еўрапейскай Рэспублікі Беларусь. Я вярнуся да тых 10 пунктаў, якія вы прапісалі у сябе ў праграме дзеянняў для ўрада беларускага, што ім трэба зрабіць, каб сённяшняй сітуацыі выйсці. І першым пунктам вы паставілі рэалізацыя на справе тэзіса Лукашэнкі, вот які ён агучыў у Санкт-Петербургу, няма роўных умоў, няма саюзу. І што гэта азначае, і ці пойдзе сам Лукашенко на рэалізацыю гэтага свайго тэзіса? Гэта барацьба інфармацыйная і барацьба прынцыпаў. Калі прынцып такі, з якім нельга пагадзіцца, безумоўна, што і Газпром, і Роснафта, і там розныя структуры Расіі яго парушаюць, трэба проста рэалізаваць, кажуць, паколькі вы не паважаеце нас як сябра гэтага Еўразійскага эканамічнага саюзу, мы проста робім паўзу, для того, каб падумаць. Ведаеце, ёсць такая працэдура ў дыпламатыі адазваць пасла. Вось таксама трэба зрабіць паўзу, сказаць, добра, мы падумаем, навошта гэта патрэбна, вось параімся з навукоўцамі, з рознымі там сацыяльнымі групамі, чи гэта патрэбна, ці не патрэбна, таму што мы тое, пад што мы падпісвалася, не працуе. І прыпыніць сяброўства. Мараторый на сяброўства, прыдумаць такую працэдуру. Мы ж прыдумалі там дырэктыву, прыдумаем мараторый на сяброўства, чаму не? Гэта справа зноў, гэта паколькі Расія не з'яўляецца прававой дзяржавай, мы можам таксама прапанаваць нейкія інструменты, пры дапамозе якіх мы можам рабіць ціск. І перш за ўсё тое, што вельмі не падабаецца і на што Пуцін мае малы ўплыў, 65% расіян добра ставяцца да Лукашэнкі і да беларусаў. Да беларусаў яшчэ больш, можа там 80%. І калі гэта будзе падавацца нават Лукашэнкі, нават намі ўсімі, як наезд Крамля
князя, алігархаў, манапалістаў на сяброў беларусаў, так, то я думаю, што Пуцін яшчэ больш страціць папулярнасць, таму што, ну, я не думаю, што ён дазволіць сябе нейкую там агрэсію, такую, як дазволіць у кантэксце Украіны. Тут, ведаеце, шмат што залежыць ад інфармацыйнай падачы ўсяго гэтага. Таму што вот я размаўляў з расійскімі медыаэкспертамі, і яны мне сказалі: братка беларус, 2 месяца, максімум 4, і вы станеце белабандераўцамі горш за украінцаў. Ёсць такая небяспека, але зноў навошта мы ўсе, і калі б у нас былі нават свае Шуневічы, свае бандеры, ну такога няма. Ну, ведаеце, можна абскарджаць Лукашэнкі ўсім, але тое, што, напрыклад, ён блякуе расійскую мову, расійскую культуру, расійскую адукацыю, ну гэта просто абсурд. І кожны там расійскі журналіст, кожны расійскі там спецыяліст, якія там браталіся і прызнаваліся ў каханні да Беларусі, ну ён гэта ведае. Гэта ж зноў Крэмль не пойдзе на тое, каб прыйсці ўжо на гэты іншы ўзровень хлусні ў дачыненні да Беларусі. А калі пойдзе, зноў гэта будзе яшчэ большы стрэл па расійскай гэтай канцэпцыі рускага свету і імперскіх амбіцыях Крамля, тады ввогуле ўсё гэта прастора, не толькі Украіна, а таксама і Беларусь, і Казахстан, я думаю, далучыцца да гэтага, і Арменія, ён гэта проста згубіць. І што з чым ён апынецца? Проста я думаю, што колькасць супраціву нават арганізаванага такого ў Расіі, калі пачне такая вось бойка з Беларусю, будзе значна больш, і Пуцін не мае адказу на гэтае пытанне. Таму што ён можа толькі апірацца на што? Што Лукашенко аўтарытарны лідар, ён там не толькі грошы нашы бярэ, там 120 мільярдаў долараў яшчэ там хочуць, яны проста иждивенцы. А калі перайсці на іншы фармат стасункаў, я думаю, вось гэтага галоўнага аргументу Крамля проста не будзе. Ну вось вы самі сказалі, я думаю, што гэта сапраўды так, што наўрад ці улады Беларусі і найперш Лукашенко пойдуць на аб'яўленне такога мараторыя на сяброўства там у саюзнай дзяржаве альбо ў ЕАЭС. Другая ваша рэкамендацыя прыняццё бюджэту краіны з улікам сусветных коштаў на энергарэсурсы без энергетычнага гранта з боку Расіі. Да гэтага часу бюджэт яшчэ не паступіў у палату прадстаўнікоў, але нават калі вот зараз хуценька ўсё паправіць у адпаведнасці з вашай рэкамендацыяй, вы думаеце, яны будуць гэта рабіць у бюджэце на 19-й выбарчы год? Альтэрнатыва якая? Калі гэтага не рабіць, тады трэба прадавацца. Вось. І тут, ведаеце, калі, напрыклад, вы там ўсё жыццё не хадзілі да лекара, не да ўрача, нічога не правяраліся, тут раптам ён кажа, што у вас там 3-й ступень раку, трэба гангрэну, трэба, напрыклад, ампутаваць нагу альбо руку. Ну ты можаш сказаць: не, я не буду, таму што ў меня трэба там на нейкую там на сябра жэніцца, трэба на свадьбу сходить, и никто ж так не скажет. Трэба рабіць, тому что гэта зноў адказная палітыка, гэта палітыка дыялогу з насельніцтвам, з элітамі, з усімі людзьмі, на якіх трэба апірацца, каб зрабіць незалежную краіну. Незалежнасць, якая зроблена толькі выключна на гэтым вот прэзідэнцкай вертыкалі, яна вельмі хісткая, яна вельмі такая не вось хрупкая, і нічога тут ніяк не зробіш. Таму трэба далучаць усіх і трэба размаўляць. Але калі, напрыклад, мы зробім бюджэт вось такі адказнай незалежнай дзяржавы, вось, а гаворка ідзе пра тое, што просто не трэба там фінансаваць тыя праграмы, якія там робяць толькі страты. Як, напрыклад, Магілёўскі там аблвыканкам друкуе высновы дзяржаўнага камітэта кантролю, што там 6 прадпрыемстваў атрымалі $1 мільярд і нічога не працуе. І такіх вось мільярдаў там назбіраецца десяткі мільярдаў долараў. Вось. Не трэба гэта рабіць. Трэба ўзяць бюджэт. Я бюджэт там па сутнасці ўжо склаў прапанову яшчэ вясной гэтага году і з улікам гэтага працаваць. Гэта не значыць, што у нас будзе горш, там, што у нас будзе там заробкі $50. Не будзе 500, будзе там 300, 250, але гэта будзе здаровая аснова, на якой мы будзем будаваць новую эканоміку. А ну трэба ці адказвацца, ці не адказвацца, альбо там, как кажуць, крэсцік адзець, альбо трусы зняць. Вось такі выбар. Спадар прэм'ер-міністр Румас. Вось слухаеце наш эфір, ці дакладней, вот я ведаю, што слухае наш эфір прэс-сакратар прэм'ер-міністра. Перадайце, у Романчука ёсць
бюджэт на наступны год, пакуль вот не перадалі гэты бюджэт у палату прадстаўнікоў, можаце памяняць. Я буду, вось будзем наступным годзе працаваць над новай канцэпцыяй альбо новым падаткавым кодексам, і таксама ён звязаны з бюджэтам. Просто тыя прапановы, якія я наслаў урад у кветні, гэта вось у красавіку гэтага года, таксама яны былі, ну, не час, я не сказалі, а сёння час. Трэба просто рабіць зусім адказны дакумент, і, ну, тут, ведаеце, одна краіна. Тут можам казаць там рознае, там, каму падабаецца Лукашенко, Румас, альбо там Ярмалович не падабаецца, але я не бачу адних, напрыклад, перш за ўсё ад Румаса, ад Ярмаловича, ад Крутога, ад таго ж іншых віцэ-прэм'ераў, нейкай там склоннасці да таго, каб стаць часткай Расіі. Яны беларусы, яны патрыёты. Ну, вот, сапраўды, хто хоча, можа вот усе 10 пунктаў, как бы так, праглядзець, прачытаць. Ну, я вот трэці пункт все-таки яшчэ закрануў. Вы прапаноўваеце замарозку праекта БелАЭС. Ведаеце, учора Мясніковіч выступаў перад калектывам будаўнічай дзяржаўнай кампаніі «Мапіт», дзе прагучала ад яго такая фраза, што будзем ядернай энергіяй дамы атапліваць кватэры, да і ўсё, вот, не кажаце, няма куды дзіваць, знойдзем. То есть я до таго, што нават чыста гіпатэтычна, я так зразумеў, не разглядаецца вось гэты варыянт нейкай замарозкі гэтага праекту. Лукашенко недзе пару месяцаў таму сказаў, што ён трэба недзе вось дату уводу ў строек БелАЭС вось працягнуць там на 2020 год альбо 2021 год. Гэта думка таксама ёсць. Я думаю, чаму Мясніковіч так кажа? Мясніковіч з'яўляецца крыніцай шмат якіх стратэгічных хібаў, якія давялі Беларусь да гэтага стану. Ён быў аўтарам, але сааўтарам, ідэалогам менавіта інтэграцыі з Расіяй. Ён быў аўтарам, ідэалогам фінансава-прамысловых групаў, канцэрнаў, холдынгаў, якія не працуюць. Ён быў аўтарам туніяцаў, ён быў аўтарам, я думаю, таксама з яго падачы было гэта БелАЭС, таму што былі зусім іншае разуменне того, як будзе развівацца сітуацыя ў эканоміцы. Ён таксама быў, нагадаю, аўтарам таго, што трэба ствараць прамысловыя холдынгі з Расіяй, каб Расія не прадукавала таго, што робіць Беларусь, таксама гэта ніколі не было падтрымана Расіяй. Такім чынам проста Мясніковіч стараецца зрабіць усё это, каб пералажыць адказнасць і наступствы сваіх хібаў тэарэтычных і практычных на плечы іншых людзей. Так што вось тое, што, напрыклад, нават Мясніковіч кажа ў дачыненні да дэцэнтралізацыі і самакіравання, кажучы, што малы бізнес трэба, каб ён працаваў з мясцовымі ўладамі, і гэта палепшыць стан фінансавання. Ведаючы, што проста не будзе ў цэнтры грошай, каб даваць гэтым рэгіёнам. І таксама зноў усё спіхнуць з цэнтру, каб казаць, Лукашенко, ён з'яўляецца там, ён адказвае за інфляцыю. Не, Национальный банк есть. Кто отказывает за экономичную политику? А Румас отказывает с урадом. А кто отказывает за регионы? А это местные влады. А за что отказывает центр? И сидит Мясніковіч такі добрый, потирая руки и святкуе 70-е годы народжання. Добра, на жаль, программа завершается. Тому все ж таки, вот Козак адмовіўся нешта дамаўляцца з беларускай дэлегацыяй. Медведзеў у Брэсце зараз там спрабуюць таксама пра нешта нібыта гаварыць. Все ж таки, на ваш погляд, ваш прогноз, чым скончыцца гэтая ўся валтузня з кампенсацыяй падатковага манёвра, ці будуць нейкія зніжкі на газ, ці не будуць? Кампенсацыя не будзе, зніжка не будзе, калі будзе гэта там сімвалічна $1 альбо $2, не больш за таго. Будзе вось ціск Расіі на то, каб Беларусь пагадзілася на той сцэнарый, кажу. Калі Лукашенко не пагодзіцца і пачне рабіць захады для таго, каб вось выканаць мае рэкамендацыі, тады я думаю, што Расія пачне дзейнічаць інакш праз інфармацыйны ціск, праз дыпламатычны ціск і перш за ўсё праз тое, каб не пускаць беларускія тавары на расійскі рынок. Гэта будзе такая паўнавартасная інфармацыйна-прадуктовая вайна. Я думаю, што мы вельмі хутка гэта пабачым. Ну вось толькі што мы пачулі прагноз на бліжэйшыя перамовы урада кіраўнікоў краін Расіі і Беларусі наконт падатковага манёвра. Кампенсацыі не будзе, кажа Ярослав Романчук. Ну што ж, цягам тыдня, я думаю, даведаемся, будзе ці не будзе. Ярослав Романчук, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Глядзіце і слухайце Еўрарадыё.